абмяркоўваем мы тэму, якая бадай усіх беларусаў і датычыць нават тых, которые з'ехалі, то прынамсі іх сваякоў. Марыя Колесава-Гудзіліна, адвакатка, вядомая ў Беларусі, знаходзіцца намі на відэасувязі. Вечар добры, спадарня Марыя. Добрый вечер. Так, мы все па старой вось гэтай тэме. 342 артыкул. Давайте я конкретную ситуацию обмалюю, и вы скажете, что мае быць далей. Калі справу по 342 артыкуле, вось по этим народным, за падзеі ў жніўні 2020 года узбудзілі летом 2025 года, улады паспеюць асудзіць чалавека да тэрміну даўнасці? Прыкладна, я думаю, что да, можна паспець, калі хутка рабіць. Я бачыла справы, якія і за месяц следчыя рыхтавалі, потым гэтыя справы выходзілі да прокурора, хутка прокурор передавал у суд, і суд дакладна таксама хутка назначал гэты тэрмін для разгляду. Але застаецца вельмі нешмат часу. Першыя ўжо пайшлі сёння, 21 июля у нас ёсць выпадкі по 342 артыкулу, таксама за падзеі ліпеня 2020 года, таму па некаторым дзеянням гэты тэрмін скончыўся. Але калі, гэта мы кажам пра тых, хто знаходзіцца ў Беларусі і могуць быць затрыманыя і гэтак далей, можа быць так, што ваши, напрыклад, вы з'ехалі, а вас уже установілі, і вы не ведаеце, што вы ў вышуку, то для тых беларусаў, якія ў замежжы, гэтыя 5 гадоў не спасаюць. Не датычаць. Так. Таму што не датычаць. В сэнсе і праз 5 год яно не пройдзе. Таму што калі чалавек у вышуку па 342 артыкулу, вы бачылі, што ёсць спецвытворчасць па такім артыкулам, але насамрэч большасць з людзей знаходзіцца ў вышуку. Я думаю, што тых, хто удзельнічаў і з'ехаў, будуць таксама пападаць у гэты вышук. На іх не будзе распрастраняцца гэтыя 5 гадоў. На іх будзе распрастраняцца, таму што прыпыняецца гэты тэрмін, ён падаўжаецца да 15 год. Марыя, паслухайце, а ці ўвогуле ёсць сэнс размаўляць пра тэрміны даўніны, па якім артыкуле будуць судзіць, калі усе мы ведаем, што Лукашенко сябе паводзіць як такі стары аб'юзер. Калі яго не любяць масава, то ён это дараваць в прынцыпе не можа. І таму быў бы чалавек, а артыкул знойдзецца. То бок выгасне тут тэрмін даўніны, прыдумаць штосьці іншае, альбо я так занадта негатыўна гляджу на беларускую рэальнасць. Як вы думаеце? Слухайце, насамрэч яны ўсё ж такі намагаюцца рабіць это па тым законам, якія яны прымалі. Таму гэта будзе, можа быць, і знойдзецца іншы артыкул, але будзе і так, што яны будуць працаваць па сваім жа законам. Таму пройдзе 5 год, знойдуць іншыя абставіны, каб затрымліваць іх і так далей. Гэта дакладна так і ёсць. У нас ёсць таксама справа Гаюна, і будуць шукаць гэтыя дваравыя чаты, таму што там нашмат даўжэй тэрмін. І таму магчымасці дадаць, напрыклад, можна, хтосьці будзе казаць, што ўдзел у маршах яны можа кваліфікаваць як нейкую экстрэмісцкую дзейнасць. Хаця гэта, канешне, з юрыдычнага пункту гледжання гэта хлусня. Але ведаеце, яшчэ цікавы момант, што праваабаронцы шмат гадоў кажуць, што 342 артыкул гэта незаконны артыкул. То есть ён супярэчыць усім міжнародным стандартам і гэтак далей. Зараз я баюся таго, што рэжым зробіць фінт ушамі і скажуць, так, гэта незаконны артыкул, таму ваши дзеянні будуць падпадаць па 293 артыкул. Это масавыя беспарадкі? Так. Але масавымі беспарадкамі зараз з'яўляюцца толькі падзеі 9-11 жніўня 2020 года,
и затрымлівалі людзей, но былі і тых, кого затрымлівалі 9 і кваліфікавалі іх дзеянні по 342 артыкулу, тому што, напрыклад, яны там не кідаліся камнямі или нечым такім іншым. Ну, гэта, ну, как бы, усё ж таки робіцца выгляд, што працуюць правілы, гэтыя законы, рэгуляванне, якое ёсць у Беларусі. Ну, так, яно можа пагаршацца, але яны робяць гэта так, як робяць. Трэба выклікаць адваката на суд, яны выклікаюць адваката на суд. Пытанне проста ў тым, хто прыйдзе да цябе. Гэта ўжо такое, ну, как бы, улічваючы сітуацыю з прафесіяй і з адвакатурай, зараз, каб вы ведалі, помимо того, што ёсць 342 і іншыя артыкулы, напрыклад, зараз наплыў в адвакатуру з следчага камітэта, з судоў, з пракуратуры таксама в адвакатуру. Зараз тыя, хто ў 2020 годзе, можа, быў следчым, так і ёсць, такія ёсць уже выпадкі. Яны зараз адвакаты. І вось такі прыходзіць адвакат, напрыклад, выклікалі по такой справе. Ну, як гэта выглядае? Ну, карацей, тут можна толькі адказаць, што беларусаў, якія з'ехалі ад маршу, гэтак далей, небяспечна вяртацца ў краіну, і будзе все так же небяспечна. Усе тыя, хто лічыць, што будзе бяспечна пасля 5 год, гэта, ну, не трэба аб гэтым марыць, трэба проста неяк рэальнасць больш прыняць гэтую рэальнасць, так. Бок такая стадыя прыняцця. Марыя, яшчэ хацеў узгадаць вось эту новую базу, такі перапіс экстрэмістаў альбо перапіс насельніцтва Беларусі. Вось эта новая база, пра якую стала вядома днямі. Паслухайце, ці можа быць так, што якраз яна таксама звязаная з тым, што улады турбуюцца вось гэтым магчымым тэрмінам даўніны, а таму трэба папросту перапісаць усіх гэтых змагароў праклятых, а потым на іх можна вешаць якія заўгодна артыкулы, можна крымінальныя вешаць, можна што заўгодна. Чалавек-то ёсць на карандаше, а як яго там рэпрэсаваць? Да якая розніца? Так. Ці можа быць такое развіццё сітуацыі, што далей будуць якраз ужо не такія палітычныя, скажем, артыкулы, а просто хоць як, хоць чым? Валер, з твайго дазволу я толькі гледачам скажу, што пра якія базы гаворка, так, што высветлілі недавно журналісты, што раней была адна такая вялікая база, якая называлася «Беспарадкі» у Міністэрства ўнутраных справаў, так, і там траплялі ўсе замяшаныя ў падзеі 2020 года. Цяпер яшчэ адна завялася, плюс актывіст. Это ўсе падазроныя, в прынцыпе, так? Яна была раней. Яна была раней. Ну вот раскажыце, так, тады, Марыя, як яна была. Да. Насамрэч, гэтая практыка браць пад улік усіх тых, хто мае нейкую актыўную грамадзянскую пазіцыю, гэта не новая практыка. Яна існуе шмат гадоў. Яшчэ з 2006 года усе тыя, хто трапіў на сотні, потым как бы былі на карандаше ў сваіх там па месцу знаходжання. Просто, ну, было так, што затрымлівалі не так шмат людзей, як было ў 2020 годзе, таму гэта не было так распрастранено. Таму зараз, ну, как бы прыходзяць, дадаюць людзей, якія прыцягваліся па тым ці іншым артыкулам. І цікава, што не толькі па крымінальным, а па адміністрацыйным, таму што па адміністрацыйным насамрэч уже ўсе тэрміны сышлі. І как бы людзі могуць казаць, што яны не прыцягваліся да адказнасці, таму што год пасля таго, як прыцягнулі да адказнасці, прайшоў, і как бы яны не павінны быць у гэтых базах. Ну, што з гэтым рабіць? Амаль нічога, але я думаю, што вы вельмі правільны поінт сказалі пра тое, што можа быць не толькі палітычны артыкул. Гэта вельмі такая практыка казаць, што ў нас ёсць палітычныя артыкулы і непалітычныя артыкулы. Не зусім правільная, таму што усе артыкулы ў крымінальным кодексе ў Беларусі гэта палітычныя, таму што у нас няма незалежнага суда, у нас няма права на абарону, і ўвесь крымінальны кодекс, ён не гарантуе табе права, якія належаць табе па міжнародным стандартам. Таму, даже калі цябе прыцягваюць да адказнасці, напрыклад, за невыплату падаткаў, гэта ўсё ж такі можа кваліфікавацца як палітычны пераслед. Паглядзіце, справа Бабарыкі, ёсць яшчэ справы, якія носяць палітычны характар.
І то, што гэта практыка падаўжаецца і расшыраецца, гэта так і ёсць. Таму што зараз прасцей прыцягнуць да адказнасці, знайсці нейкія памылкі там у дэкларацыях і гэтак далей і казаць, што а мы тут не па палітычнай пераследуем, а па эканамічнаму артыкулу. І гэта будзе прасцей, таму сказаць, што гэта проста нешта новае, то не. Ну, просто некаторыя даведаліся назву гэтай базы. Вось, яна, можа, раней просто ў Excel велася, зараз яны маюць больш сістэмны характар. Вось, неяк так. Марія, апошняе каротенькае пытанне з катэгорыі даколе. Да? Вы доўгі час з'яўляліся такім топавым адвакатам у Беларусі, бачылі гэтую сістэму знутры. І ў 20-м я памятаю шмат галасоў, што гэтая сістэма сілавікоў, яна не пераварыць такую колькасці пратэстоўцаў, такой колькасці справаў, крымінальных пасадак і гэтак далей. Аднак атрымліваецца ўжо 5 год прынамсі. Вы бачыце збоку, эта машына доўга можа працаваць рэпрэсійная? Яна ўжо прынадзілася вось да такога ладу? Колькі вы ёй даеце? Ну, Алесь, дзякуй вялікі, што ў былым часе, конечно, мяне назвалі б адвакатам топавым. Усё ж такі я падаўжаю сваю прафесію ў Літве, дзякуй вялікі, што ёсць такая магчымасць. Але глядзіце, у 20-м годзе гэта была адна сістэма. Яны таксама вучацца. Яны вучацца шмат над чым. У 20-м годзе яны шукалі ў Гугле плошча, і ставілі гэта ў віну Статкевічу, Ціхановскаму і гэтак далей. Просто таму, што калі яны шукаюць плошча, гэта значыць вы там, вось плошча гэта азначае вось гэта, вось вы там вінны і гэтак далей. Просто нейкую, сачынительства нешта там у себя в кабінетах. Зараз гэта больш такія дакладныя штукі яны робяць, яны разглядаюць нейкія соцсеці, там, кантакты і гэтак далей. І пра пытанне пераварыць яна яшчэ, я думаю, што яно пераварыць столькі ж і больш. Таму што маіх сяброў затрымліваюць таксама па справе Гаюна, затрымлівалі і затрымліваюць зараз, і я бачу сітуацыю, в якой у іх ёсць рэсурсы на тое, каб гэта рабіць. Ну што ж, будзем спадзявацца. Так, Марія, завершаем так. Слухайте, скажу вам так, пытанне просто ў тым, што надзея павінна быць. Я думаю, што нешта павінна змяніцца, і насамрэч усё, што да гэтага часу, усё ж такі у сілавікоў таксама ёсць тыя, хто не робіць тое, што ад яго патрабуюць. Не пераследуюць людзей. Вось. Ну вось і будзем спадзявацца, што гэта машына нават калі не насыціцца, то прынамсі падушыцца усімі гэтымі рэпрэсаванымі. Дзякуй вялікі вам за размову, а таксама за вашу вельмі важную для Беларусі дзейнасць.